Євангелле паводле Яна. Тамаш, адзін з 12, якога звалі Блізня, не быў з імі, калі прыйшоў Езус. Іншыя вучні казалі яму: «Мы бачылі Пана». Але ён сказаў ім: «Калі не ўбачу на руках яго ранаў ад цвікоў і не ўкладу пальца свайго ў раны ад цвікоў і не ўкладу рукі сваёй у бок яго, не паверу». Праз 8 дзён зноў былі ў доме вучні ягоныя і Тамаш з імі. Хоць дзверы былі замкнёныя, Езус прыйшоў, стаў пасярэдзіне і сказаў: «Спакой вам». Потым сказаў Тамашу: «Дай сюды палец твой і паглядзі на рукі мае. Дай руку тваю і ўкладзі ў бок мой. І не будзь няверуючым, але веруючым». У адказ Тамаш сказаў яму: «Пан мой і Бог мой». Езус сказаў яму: «Ты паверыў таму, што ўбачыў мяне. Шчаслівыя тыя, хто не бачыў, а паверыў».